У Росіцы ушанавалі памяць благаслаўлёных Антонія Ляшчэвіча і Юрыя Кашыры. Урачыстасці з гэтай нагоды адбыліся ў суботу 17 лютага. У іх прынялі ўдзел святары, манахіні, вернікі з усёй віцебскай дыяцэзіі, а таксама госці з Мінска, Барысава і іншых беларускіх гарадоў і вёсак. Пробашч парафіі Святой Тройцы ў Росіцы айцец Чэслаў Курэчка з самага ранку сустракаў гасцей перад уваходам у святыню. Кожнага пілігрыма ён вітаў як самага дарагога госця. Для кожнага знаходзіў некалькі добрых слоў. Урачыстую святую імшу, якая распачалася апоўдні, узначаліў біскуп віцебскай дыяцэзіі Олег Будкевіч. На пачатку ён падзякаваў вернікам за прысутнасць і заклікаў усіх умацоўвацца ў сваёй веры, беручы прыклад са святароў Антонія Ляшчэвіча і Юрыя Кашыры. Айцы марыяне мелі магчымасць уратаваць сваё жыццё, але засталіся разам са сваімі вернікамі і разам з імі прынялі пакутніцкую смерць у агні. Іх учынак можа быць прыкладам усім нам, бо і ў сучасным свеце не проста быць вернікам. Конечно, у першую чаргу гэта вельмі выразны знак, прыклад мужнасці ў веры. Сёння і пра гэта няспынна паўтараем, што таксама вызнаванне веры, жыццё паводле хрысціянскіх каштоўнасцей это патрабуе ад чалавека таксама пэўнай адвагі. І тут перад нашымі вачыма гэта прыклад мужнасці, якая дазволіла чалавеку пайсці да канца за сваёй верай. Іерарх перадаў таксама прывітанне ўсім вернікам ад папы Францішка, з якім біскупы сустракаліся падчас нядаўняй паездкі ў Рым. Незабыўныя хвіліны, калі была такая магчымасць, амаль на працягу 1,5 гадзіны размаўлялі разам з усімі біскупамі з Беларусі, была такая сустрэча. І, канешне ж, з нашага боку дзяліліся, распавядалі пра жыццё касцёла тут у нас у Беларусі, пра сітуацыю, у якой жывем, у якім жыў, у якой жывем. І папа вельмі уважліва выслухаў, цікавіўся пра некаторыя рэчы. І таксама даваў пэўныя парады, што душпастарства. У сваёй гаміліі ардынарый яшчэ раз падкрэсліў значэнне прыкладу благаслаўлёных російскіх пакутнікаў. Святары Антонія і Юрый не шукалі ў цяжкай сітуацыі карысці для сябе, не ратавалі сваё жыццё, а падтрымлівалі людзей, што былі перад абліччам смерці, сваім асабістым прыкладам. І ў гэтым каштоўнасць іх ахвяры. Напрыканцы набажэнства святары і вернікі з запальнымі свечкамі прайшлі працэсіі ад касцёла да месца пакутніцкай смерці, дзе зараз усталяваны крыж і зроблены прыгожы мемарыял. Там людзі памаліліся за душы памерлых святароў і жыхароў Росіцы, атрымалі благаслаўленне ад біскупа Алега, а пасля кожны мог ушанаваць крыж і паставіць каля яго зніч у памяць бязвінных ахвяраў. Нагадаем, у лютым 1943 года карнікі праводзілі аперацыю пад назвай «Зімовы цуд». У гэтай аперацыі удзельнічалі 7 латвійскіх батальёнаў, 1 украінская і 1 літоўская роты СС. Падчас аперацыі карнікі сагналі жыхароў Росіцы ў касцёл. Частку адправілі ў канцлагеры або на прымусовыя работы, а астатніх сагналі ў стайню і спалілі. У тыя дні ў агні загінула амаль 1500 жыхароў Росіцы. Разам з людзьмі былі і айцы марыяне Антоній Ляшчэвіч і Юрый Кашыра. Карнікі хацелі захаваць ім жыццё, але святары адмовіліся пакідаць сваіх парафіянаў і прынялі разам з імі мучаніцкую смерць. Як я проста перакананы ў тым, што гэту хвіліну для гэтых святароў было неважна нават узровень веры гэтых людзей, ці вось у гэту хвіліну хтосьці бунтаваўся, плакаў, хто што думаў. Але яны проста хацелі быць блізка іх, і гэта адзіны адказ быць блізка людзей такіх, якія яны ёсць, і у той сітуацыі, у якой яны знайшліся. Ксёндз Вячаслаў перакананы, што гэты ўчынак благаслаўлёных Антонія і Юрыя можа служыць як узор паводзінаў і для сучасных святароў. Быць блізка людзей і быць блізка людзей да іх жыцця, да такога, якое яны маюць, цяжкога жыцця, добрага жыцця. І вось не баяцца ступіць у той, скажем, агонь пакут, у якім сёння могуць знайсціся нашы людзі. Ці гэта, вось, як бы скажем, пакуты несправядлівасці, ці сацыяльнай няроўнасці, ці матэрыяльных цяжкасцяў. Кожны год у російскіх урачыстасцях бяруць удзел шмат вернікаў як з віцебскай дыяцэзіі, так і з усёй Беларусі. Такое, я даже не могу сказать, такое тревожное чувство. И хочется пережить этих людей, которые не пережить, но почувствовать, я не знаю,
Ну, уся эта обстановка, вот хочется заново, як бы вот на месте быть этих людей и пережить вот это все, эту тревогу, это такое вот горе, которое они пережили, несчастье, ну, все, вот, и, ну, хочется приехать сюда еще раз, и раз, и раз. Афіцыйная гісторыя доўгі час старалася не ўзгадваць пра російскую трагедыю. Памяць пра ахвяру каталіцкіх святароў не ўпісвалася ў рэчышча камуністычнай ідэалогіі. Але нягледзячы ні на што, гэты мужны ўчынак захаваўся ў людской памяці. І мы, як нашчадкі тых людзей, павінны заўсёды пра гэта памятаць. Мясцінка на зямлі, якую людзі назвалі расіца, у бегу вякоў заўсёды была на віхурных крыжавінах гісторыі, а ў прасторы на крыжавінах дарог. Але якой бы дарогай не ішоў чалавек у расіцу, ён урэшце на фоне неба убачыць чырвоны клічнік нашай святой камяніцы. Нешта стукне яму в сэрца, як загад: спыніся, гэта мясціна святая, мясціна высокай святой ахвяры.